Надвор'е на тэрыторыі Беларусі 14 ліпеня будуць вызначаць атмасферныя франты. Уначы месцамі ўдзень на большай частцы краіны кароткачасовыя дажджы, у асобных раёнах навальніцы, падчас якіх парывісты вецер. У Брэсце ўначы без ападкаў плюс 18, удзень кароткачасовы дождж, магчыма навальніца плюс 26. У Гродні ўначы без ападкаў плюс 17, удзень 26 цяпла, кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. У Віцебску ўначы кароткачасовы дождж, магчыма навальніца плюс 18, удзень без ападкаў 30, вышэй за 0. У Магілёве ўначы магчымы кароткачасовы дождж, навальніца плюс 20, удзень 32 цяпла, без істотных ападкаў. У Гомелі ўначы ападкі малаверагодны, плюс 21, удзень магчымы кароткачасовы дождж, навальніца 35 з плюсам. У Мінску ўначы без істотных ападкаў плюс 19, удзень 30 цяпла, магчымы кароткачасовы дождж. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў панядзелак плюс 27, у аўторак плюс 29 градусаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве плюс 27, Варшаве плюс 25, Киеве 36 цяпла, Вільнюсе плюс 24 градусы. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы плюс 23, Берліне плюс 24, Рыме плюс 34, Вене 29 градусаў цяпла.